Добрый дзень, мае паважаныя падпісчыкі і ўсе, хто мяне слухае альбо чытае мае вершы. Сёння я хачу вам распавесці пра адзін маленькі цуд. Стварыў гэты цуд мой муж Мікалай, які ўжо многа гадоў займаецца каркасным домабудаваннем. А завецца гэты цуд «Домік здароўя». Ён вырас каля нашай сядзібы за 2 месяцы. Прыгожы, з арыгінальным асцякленнем, накрыты асінавай дранкай. Менавіта такія дахі рабілі нашы продкі, бо асінавая дранка дае прахалоду ў жаркае лета і цяпло ўзімку. Чаму ён завецца домікам здароўя, я зараз вам распавяду. З даўніх часоў людзі ласуюцца пчаліным мёдам. Ён быў знойдзены яшчэ ў пірамідах старажытнага Егіпта, але мёд – гэта не адзіная карысць, якую пчолы прыносяць для здароўя чалавека. Гук жужжання пчол здольны лячыць людзей, і гэта ўжо даказана вучонымі, мусіць, брытанскімі, як заўсёды. Вібрацыя пчол – жужжанне. Гэта ваганні пчаліных крылаў, якія дасягаюць частоты 400 разоў у секунду. І гук, які стварае гэтая частота, вельмі спрыяльны для здароўя чалавека. Дык вось, пад нашым домікам здароўя ёсць пчаліныя вуллі, а над гэтымі вуллямі ляжанкі з духмяным сенам. Калі чалавек ляжыць у доміку здароўя і слухае гук працуючых пчол, гэта не толькі здымае нервовую напругу і расслабляе яго, але яшчэ і лечыць. Вялікі плюс доміка здароўя – гэта тое, што разам з магчымасцю лячэння вы яшчэ атрымоўваеце самы здаровы ласунак у свеце – пчаліны мёд. Адзіны прадукт, які прыносіць чалавеку карысць без усялякай перапрацоўкі. Гэты прыгожы домік здароўя поўнасцю гатовы, каб стаяць каля вашай сядзібы альбо аграсядзібы, каб прыняць пчол і дараваць вам здароўе, а разам з ім і духмяны смачны мёд. Домік чакае свайго гаспадара.